Любыя сем'і, суполкі Маці Божай. З нагоды надыходзячых святаў Божага нараджэння прыміце сардэчныя зычэнні. Такая была воля Божая, што Христус увайшоў у нашу гісторыю праз сям'ю і ў сям'ю. Для кожнага з нас гэта сапраўды добрая навіна. Жывучы ў сем'ях, гэта нашае пакліканне, каб распазнаць Хрыста, прыняць Яго, каб сапраўды Ён быў адным з нас. Зычу кожнаму з вас, каб гэты надыходзячы год і надыходзячыя святы былі нагодаю, каб спатыкацца з Хрыстом, менавіта ў сем'ях, знаходзіць для сябе час, быць з сабою на малітве, запрашаць Хрыста асабліва ў цяжкасці, у клопаты. Ён Бог з намі. Ён крыніца нашай надзеі і заўсёды прыйдзе нам з дапамогай. Зычу, каб Маці Божая, нашая апякунка, была той, которая будзе пуцяводнай зоркаю на шляху да збаўлення, каб мы даверылі ёй нашае жыццё, будучыню і сапраўды верна крочылі дарогай збаўлення. Няхай Христус напоўніць вашыя сэрцы благаслаўленнем, радасцю, сапраўдным мірам і шчасцем. Божае нараджэнне – гэта свята сям'і. Няхай Христус прыйдзе ў кожную вашую сям'ю. Добра, што вы ёсць. Христус нарадзіўся, хвалім Яго. Хвала Христу.